Вітаю вас, паважаныя слухачы. Вы слухаеце інтэрнэтную біблійную перадачу «Добрая вестка» на беларускай мове. Мне здаецца, што большасць з нас, мы жадаем быць добрымі людзьмі, жыць у згодзе з іншымі хатнімі і з тымі, хто знаходзіцца па-за сценамі нашага дома. Мы імкнёмся праяўляць дабро сваім пародзе і чужынцам. Это сапраўды добры намер, але не заўсёды справа з іншымі людзьмі выходзіць шчасліва і паспяхова. У Бібліі мы знаходзім заяву, што можа паказацца нам неяк радыкальным. У Псалтыры ў 14 раздзеле мы чытаем не зусім суцяшальныя словы. Словы гэтакія. Усе ухіліліся, усе разам нягодныя, няма нікога, хто робіць дабро, няма ані воднага. Ну што ж, ці ж гэта сапраўды так? На самай справе мы ўсе ў некаторай меры стараемся быць лагоднымі і добрымі сваім сваякам, сябрам, супрацоўнікам. Ці ж яно не так? То што это значыць? Мы ўсе разам нягодныя. І якое дачыненне гэта мае да мяне асабіста? Давайце пастараемся разабрацца ў гэтай дылеме і знайсці суцешальны адказ на ўзнятае пытанне. Запрашаю праслухаць перадачу «Добрая вестка», гаворыць Юрый Рапецкі. Край мой, ты зямля моих продкаў спрадвеку, мілы край беларускі, я вырасла тут. Песня я хочу расказаць чалавеку, будзеш з Богом ты жыць на зямлі без пакут. Бог мой, адхілі ад маёй Беларусі голад, дай ты хлеба народу майму, Ісус. За дзяцей сяго свету малюся, дай деткам нашым не бачыць вайну. Шмат на землю твою выпало бедаў, чорнай хмарай чарнобыльном сонца заслаў. Хто бы з нас мог аб гэтым падумаць і зведаць? За грахі нашы Бог гэта гора паслаў. Бог мой, адхілі ад маёй Беларусі голад, дай ты хлеба народу майму, Ісус. За дзяцей сяго свету малюся, дай деткам нашым не бачыць вайну. Веруй, недарэмна жывеш ты на свеце, сэрца Богу і людям з любоўю аддай, каб на нашай вялікай блакітнай планеце людзі ўсе з беларусамі крочылі ў рай. Беларусь, Да цябе твой Христос цягне рукі, на далонях крывавых твоё там імя. Ацані, сябра мой, Ісуса пакуты перад Богом схіл.
Знай жа, только с Богом ты будешь счастливой, Моя белая, белая, белая Русь, дык не будь перед ним всемогутным молкливой, за тебе помирал на крыже Иисус. Бог мой, отхили от моей Беларуси голод, дай ты хлеба народу моему, Иисус, за детей всего свету молюся, дай деткам нашим не бачить войну. Беларусь, до тебе твой Христос тягне руки, на долонях кровавых твое там имя. Оцени, сябра мой, Иисуса обуты перед Богом, схилися, родима моя. У посланні апостола Павла до римлянаў мы читаем такие словы. «Няма праведнага ані воднага». Это записано ў 3 разделе послання, у якім аўтар цытуе і паўтарае заяву з 14 раздзела кнігі псальмаў, дзе сказано: «Усе ўхіліліся, усе разам нягодныя, нема нікога, хто робіць добро, нема аніводнага». У гэтых 2 месцах канстатуецца, што сярод людзей няма аніводнага праведнага чалавека. Але пачакайце, ці гэта сапраўды так? Думаецца, што мы ўсе ведаем людзей, якія прадстаўляюцца нам надта сімпатычнымі і нават праведнымі асобамі, бо аб гэтым сведчаць іхнія добрыя ўчынкі. Яны праяўляюць той жаданны, праведны вобраз жыцця, што бачна ў іхніх адносінах з іншымі людзьмі і з Богам. Цікава тут жа адзначыць, што раннія хрысціяне лічылі заяву ў Бібліі пра тое, што няма ніякага праведнага, выключнай і рэдкай у параўнанні з іншымі месцамі святога Пісання. У розных месцах Бібліі прыгадваюцца праведнікі, што, напрыклад, было сказано пра Ноя ў кнізе «Быццё». «І сказаў Господ Ною: увайдзі ты і ўвесь дом твой у каўчэг, бо ўбачыў я цябе праведным перед абліччам маім у пакаленні гэтым». Бог называў Ноя праведным, хоць ён таксама тут і там грашыў. Ёсць і іншыя месцы ў Бібліі, дзе сказано, што людзі могуць быць праведнымі або святымі. Напрыклад, у 11 разделе послання да габрэяў мы чытаем пра сыноў Адама і Евы, Абеля і Каіна. Каін ад зайздрасці забіў свайго роднага брата Абеля. У пасланні да габрэяў пішацца, што вераю Абель прынёс Богу лепшую ахвяру, чым Каін, пра што атрымаў сведчанне, што ён, то бок Абель, праведны, бо гэта засведчыў Бог пра дары ягоныя. Тут жа мы сустракаем яўную супярэчнасць. У адным месцы сцвярджаецца, што няма аніводнага праведніка ў свеце, калі ў іншых месцах некаторыя людзі аказваюцца і завуцца праведнымі. Чым гэта растлумачыць? Я таго погляду, што калі ў пасланні да рымлянаў апостол Павел кажа, што няма аніводнага праведнага чалавека, ён мае на ўвазе спецыфічную рэчаіснасць, што ніхто сярод людзей не з'яўляецца цалкам праведным у дасканаласці перад Богам. Мы ўсе, і ў тым ліку многія так званыя праведнікі, калісьці грашылі.
Мы можам гэта сказаць і пра саміх сябе, бо своечасова парушылі або парушаем Божий маральны кодекс і стаім перед Господом са сваімі грахамі. З другого боку, сярод нас людзей бываюць тыя, якія жывуць чыстым і праведным жыццём у большасці выпадкаў, хоць не заўсёды, і гэта згодна патрабаванням Божага маральнага кодекса. Маючы гэта на ўвазе, заява апостола Паўла пра грэшны стан усіх людзей паказваецца актуальнай. Вось, маючы ўсё гэта на ўвазе, мы зноў прыпамінаем, што няма цалкам праведнага аніводнага, няма таго, хто разумее, няма таго, хто шукае Бога. Усе ўхіліліся, разам нягодныя, няма таго, хто робіць дабро, няма аніводнага. Калі так яно і ёсць, то Бог, калі б так намерваўся, мог бы караць кожнага з нас за нашу грэшнасць і непаслушэнства яму. Далей апостол Павел прыгадвае, што ніхто з нас людзей не вызвалены ад адказнасці перад Богом за свае грахі. Ён даў нам 10 запаведзяў і іншыя наказы ў Святым Пісанні. І памятайма, што тычыцца тых людзей, якія Бібліі ніколі не бачылі і аб ёй нічога не ведаюць, Бог уклаў у душу кожнага з іх паняцце грэшнасці і безгрэшнасці, праведнасці і неправеднасці. У выніку таго, ніхто з людзей не можа выбачацца перад Богом за сваю маральную слабасць і грахі. Бог дае кожнаму чалавеку сумленне, якое разбіраецца ў рэчах і дзеях добра і зла. Это ўсё дзейнічае ў нашых душах і сэрцах, то абвінавачваючы, то асуджаючы нас. А тым, хто пачуў і пазнаёміўся з Божым маральным законам, апостол Павел кажа: мы ведаем, што закон усё, што гаворыць да тых, якія пад законам, каб і ўсе вусны былі загароджаныя, і ўвесь свет стаўся вінаватым перад Богом. Бо ўчынкамі закону не апраўдваецца перад ім ніякае цела, бо праз закон пазнаецца грэх. Так, мы можам мець найлепшыя намеры, але колькі б мы не стараліся, ўсё роўна грашым, парушаем Гасподнія запаведзі. Знаёмства з Божым законам безумоўна паказвае, што мы парушальнікі Гасподняга маральнага кодекса і маем патрэбу ў ягонай міласарнасці ў дараванні грахоў. Хаця Бог мае права і карыстаецца свабодай нас караць за нашыя грахі, ён замест таго застаецца міласарным і спачувальным. У шмат нейкіх месцах Святого Пісання выказваецца патрэба нам каяцца ў сваіх грахах і шукаць яго. Господ клапоціцца пра нас і жадае выліць на шукальнікаў яго сваю любоў і зычлівасць. Яму падабаецца, калі хто звяртае ўвагу на ягонае слова і імкнецца жыць па ягоных запаведзях. У 103-м псальме мы чытаем такія суцяшальныя словы, што радуюць і падтрымоўваюць нас. Не назаўсёды ён гневам палае, і нявачна памятае ліхое. Не паводле грахоў нашых нам ён дае, і не ўчыняе з намі паводле беззаконняў нашых. Бо як высока неба над зямлёю, так вялікая міласарнасць ягоная да тых, хто баіцца яго. Бо ведае склад цела наша, памятае, што мы толькі пыл. Міласарнасць Господа ад веку і на векі над тымі, хто баіцца яго. І праведнасць ягоная над сынамі сыноў, тых, якія захоўваюць запавет ягоны і загады ягоныя памятаюць, каб выконваць іх. Сапраўды так. Бог сваімі спосабамі набліжаецца да таго чалавека, які шукае яго, і імкнецца жыць паводле ягонага слова. Хоць так бывае са многімі, кожны шукальнік Бога своечасова усведамляе, што нават пры найлепшых намерах ён парушае Гасподнія наказы. З тае прычыны апостол Павел піша ў 2-м раздзеле паслання да рымлянаў:
бо ўчынкамі закону не апраўдваецца перад ім ніякае цела, бо праз закон пазнаецца грэх. Стараючыся трымацца Божага закону, мы з цягам часу пачынаем разумець, што выконваць усе патрабаванні немагчыма. Нам патрэбная Божая сіла і дапамога. Да таго ж, Бог патрабуе дасканалай безгрэшнасці ў верніка, каб быць прынятым у ягоную сям'ю вернікаў, але такой безгрэшнасці ніхто з нас не мае. Толькі збаўца Ісус Христос, будучы тут на зямлі, пражыў безгрэшным і поўнасцю праведным жыццём. Таму мы маем патрэбу ў ягонай дасканаласці і праведнасці, і Господ Бог гэта меў на ўвазе з самага пачатку. Ён прапаноўвае і перадае кожнаму верніку Божую праведнасць, і гэта даецца верніку, калі ён каецца ў сваіх грахах, ды веруе ў Хрыста як збаўцу. Таму і піша апостол Павел: «А цяпер, незалежна ад закону, з'яўлена праведнасць Божая, засведчаная праз законы прарокаў, праведнасць Божая праз веру ў Ісуса Хрыста для ўсіх і на ўсіх тог, якія вераць, бо няма розніцы, бо ўсе згрэшылі і пазбаўлены Божыя славай, атрымліваючы апраўданне дарма ласкай ягонай праз адкупленне ў Хрысце Ісусе». Апостол працягвае тлумачыць, што Бог выбраў Ісуса Хрыста, каб ён стаўся той ахвярай перамольнай у крыві ягонай праз веру, дзеля выяўлення праведнасці сваёй праз дараванне грахоў, учыненых раней. Тут жа трэба крыху растлумачыць гэтыя словы. Напрыклад, выраз «ахвяра перамольная» у арыгінале літаральна мае значэнне «месца міласці або памілавання». Гэта грэцкі тэрмін «хістарэліён», які знаходзіўся наверсе каўчэга запавету, што чальцы ізраільскага лявіцкага племені насілі з месца да месца, калі старазапаветныя ізраільцяне вандравалі па пустыні. Каўчэг запавету ставіўся ў святым святых у скініі, дзе Бог прабываў. Звонку гасподняя прысутнасць паказвалася ізраільцянам воблакам днём, калі ноччу слупам агню. Гэта сведчыла аб тым, што Бог ізраільцянаў суправаджаў у пустыні і іх даглядаў. Христос памёр ахвярнай смерцю за мінулыя і сучасныя грахі ізраільцян. Так і цяпер, па веры ў Хрыста, Бог апраўдвае кожнага, хто каецца ў сваіх грахах, ды верыць у ягонага Сына Хрыста. Апостол так і піша ў 3 раздзеле паслання да рымлянаў: «Ды где тое, чым хваліцца? Выключана. Якім законам? Няўжо ж законам учынкаў? Не, але законам веры. Дык мы лічым, што чалавек апраўдваецца вераю незалежна ад учынкаў закону. Няўжо Бог толькі юдэяў, а не паганаў таксама? Так, і паганаў, бо адзін Бог, які апраўдвае абразанне з веры і неабразанне праз веру». Добравесце Христова заключаецца тым, што Бог адкрыў для кожнага чалавека шлях да збаўлення і вечнага жыцця. Гэтым шляхам аказваецца Ісус Христос. Апостол Павел у адным месцы запісаў такія павучальныя словы: «Бо таго, які грэху не ведаў, то бок Ісуса Христа, Ён, то бок Бог Отец, зрабіў за нас грэхам, каб мы ў ім сталіся праведнасцю Божаю». Христос памёр ахвярнай смерцю за нас для дарвання нам грахоў, што дазваляе нам увайсці ў сям'ю Божых выкупленых і апраўданых дзяцей. Збаўца Христос узяў на сябе твае і мае грахі, паважаны слухачу. Усё, што застаецца з нашага боку, прыняць гэта вераю і судзячнасцю за ягоную міласць нам. Ці гэта ты, паважаны слухачу, зрабіў? Бог дае такую магчымасць цяпер, і добра было б яе не прапусціць.
Хай дапаможе Господ Бог звярнуцца да Яго з такою просьбою. Амен. Калі я ўпаў і сіл ужо не маю, цяжар праблем ісці мне не дае, тады спынюся ў цішыні, чакаю, пакуль мой Бог ты прыйдзеш да мяне. Падымеш ты, адолею ўсе горы, падымеш ты, праз штормы я пройду. Маю моц, калі мне сілы дорыш, падымеш ты вышэй, чым быць магу. Няма жыцця без голаду і прагі, і мітусня змяняе сэрца стук. А прыйдзеш ты, спатоліш маю смагу. Здаецца мне, што ў вечнасць зазірну. Падымеш ты, адолею ўсе горы, падымеш ты, праз штормы я пройду. Маю моц, калі мне сілы дорыш, падымеш ты вышэй, чым быць магу. Падымеш ты, адолею ўсе горы, падымеш ты, праз штормы я пройду. Маю моц, калі мне сілы дорыш, падымеш ты вышэй, чым быць магу. Падымеш ты, Христос Господь. Маю моц, калі мне сілы дорыш, падымеш ты вышэй, чым быць магу. Падымеш ты вышэй, чым быць магу. Шановныя слухачы, шчыра дзякую за праслуханне да гэтай пары. Думаецца, што ўсе мы згаджаемся з тым,
што мы павінны рабіць усё магчымае са свайго боку, каб быць добрымі іншым людзям. Гэта добра і патрэбна. Але мы таксама, хочаш не хочаш, часамі грашым. Безумоўна, мы маем патрэбу ў Божай сіле, каб быць больш паслядоўнымі і сімпатычнымі да іншых людзей і да Бога. На падставе сказанага апосталам Паўлам, пачутае нам і сёння, все наши добрыя намеры і ўчынкі, хоць добрыя і патрэбныя, перед Богом не даюць нам збаўлення. Бог адкрыў для нас шлях да збаўлення праз веру ў збаўцу Хрыста. Ён ачышчае нас ад нашых грахоў і памылак. І ці ж не цудоўна тая ісціна, што Христос памёр за нас, і мы маем не толькі прабачэнне грахоў праз яго, але таксама ягоная праведнасць пакрывае нас перед Богом Айцом, таму атрымліваем і збаўленне перед Богом. Так вучыць Слово Божие. Это не мае словы, я толькі паўтараю, што пішацца на старонках Бібліі. Все ж таки мы дзякуем Богу за ягоную ласку і дабрыню нам. Калі хто з слухачоў не навярнуўся да Хрыста, не прыняў яго за свайго асабістага збаўцу, то той можа звярнуцца да яго нават цяпер. Памаліся Хрысту і дазволь яму стаць тваім асабістым збаўцам. Хай дапаможа Господ Бог у гэтым кроку да яго. Раз хто з вас навярнуўся да Бога і Хрыста малітвай пакаяння і увервання, знайце, што Господ пачуў вашу просьбу і малітву. Прасіце, каб ён прывёў вас да групы іншых вернікаў, якія дапамогуць вам умацоўвацца ў веры. Я веру, што сваім часам Господ адкажа на вашу такую малітву. Шчыра дзякую за праслуханне. Зычу вам і вашым Господніх найбагацейшых дапраславенняў і всякага шчасця ў ім. Вы толькі што праслухалі інтэрнэтную біблійную праграму «Добрая вестка» на беларускай мове. Вашым вядоўцам быў Юрый Рапецкі. Дык вось, слухачы, трымайцеся і да наступнай сустрэчы па інтэрнэце.